зваблена ў свет, зрывать хотела б раскоши цвет. Божае сердце кров'ю залито, вянком колючим стерню оповита. Твою б нам, Божу, милость познать, гнев свой и пыху каб завоевать. Твою б нам, Божу, милость познать, гнев свой и пыху каб завоевать. Езу безмежа Твоя да нас милость, в сердце открытым у Твоим змястилась. В наше сердце, Господи мой, ули хоть бы кроплю милости Той. В наше сердце, Господи мой, ули хоть бы кроплю милости Той. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты і сёстры, сёння ўдзельнічаем у святой імшы, якая будзе ахвяравана за святой памяці памерлага Александра Кірылава ў 9-ю гадавіну пасля яго смерці. Будзем прасіць добрага Бога, каб дазволіў яму ачышчанаму праз эўхарыстычную ахвяру ўвайсці ў валадарства збаўленых. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Молимся. Пане наш Боже, учини, каб мы з радостью Табе служили, бо толькі ў самаданным служэнні Табе, Стварыцелю ўсяго добрага, мы можем знайсці трывалае і поўнае шчасце праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание другой книги Маккабеев.
У тыя дні здарылася, што 7 братоў разам з маці былі схоплены і катавалі іх бізунамі і рамянамі, бо кароль хацеў прымусіць іх пакаштаваць свініны, забароненай законам. Але найбольшага здзіўлення і добрай памяці заслужыла маці, якая на працягу аднаго дня бачыла смерць 7 сыноў. І мужна перанесла гэта, дзякуючы сваёй надзеі на пана. Яна заахвочвала кожнага з іх народнай мове, поўная высакародных думак, падмацоўвала свае жаночыя разважанні мужчынскай адвагай. І так казала ім: «Не ведаю, як вы апынуліся ў маім улонні. Не я таксама дала вам дыханне і жыццё, і не я склала ўсе члены вашыя. Таму стварыцель свету, які сфармаваў нараджэнне чалавека і вынайшаў нараджэнне ўсяго ў міласэрнасці сваёй, зноў верне вам і дыханне, і жыццё. Таму што цяпер вы пагарджаеце сабою дзеля ягоных законаў». Антыёх жа, падазраючы пагарду, падумаў, што яго зневажаюць. Калі малодшы брат яшчэ жыў, кароль не толькі звярнуўся да яго за ахвочваннем, але прысягаючы запэўніваў, што зробіць яго шчаслівым і багатым, учыніць сябрам і даручыць важныя справы, калі ён толькі адвернецца ад бацькоўскіх законаў. Паколькі юнак наогул не звяртаў на яго ўвагі, кароль паклікаў маці, пераконваючы яе параіць хлопцу ўратавацца. Пасля доўгіх угаворваў яна згадзілася пераканаць сына. Аднак, схіліўшыся над ім, сказала народнай мове, насміхаючыся з жорсткага тырана: «Сыне, злітуйся надо мною. Я насіла цябе ва ўлоне 9 месяцаў, карміла цябе малаком 3 гады і даглядала, з клопатам гадаючы цябе да гэтага ўзросту. Прашу цябе, дзіця, паглядзі на неба і на зямлю, і, убачыўшы ўсё, што на іх, зразумей, што Бог з небыцця стварыў іх, і чалавечы род узнік такім самым чынам. Не бойся гэтага, але будзь годным братоў і прымі смерць, каб у час міласэрнасці я знайшла цябе разам з братамі тваімі». Калі яна яшчэ гаварыла, юнак сказаў: «Чаго чакаеце? Я не паслухаюся каралеўскага загаду, я паслухмяны загаду, які быў дадзены айцам нашым праз Майсея. А ты, які выклікаў усе няшчасці габрэяў, напэўна, не ўцячэш ад рукі Божай». Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Буду насычацца Твоим обличчям, Пане, буду насычацца Твоим обличчям, Пане. Выслухай, Пане, мою справедливость, почуй мою просьбу, прими мою молитву з вуснов не и лживых. Буду насычаться Твоим обличчям, Пане. Умацуй мои кроки на Твоих шляхах, каб не похиснулися мои ноги. Я кличу Тебе, бо Ты выслухаешь мяне, Божа. Схили вухо Твое до мяне, почуй мои словы. Буду насычаться. Стеражи мяне, як зрэнку вока, у тени Твоих крылаў схавай мяне. Я у справедливости убачу Твое обличчя, калі прачнуся, буду насычаться Твоим образом. Буду насычаться Твоим обличчям, Пане. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Я выбраў вас са свету, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў, кажа Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час Єзус розказав приповесть, бо ён быў блізка да Єрусаліма, а яны думалі, што зараз з'явіцца Божае валадарства. Таму сказаў: пэўны чалавек шляхетнага паходжання адпраўляўся ў далёкую краіну, каб стаць каралём і вярнуцца. Паклікаўшы 10 сваіх слугаў, даў ім 10 мінаў і сказаў ім: зарабляйце, пакуль не вярнуся. Але грамадзяне ненавідзелі яго, адправілі след за ім пасланцоў, сказаўшы: не хочам, каб валадарыў над намі. Калі ж ён стаў каралём і вярнуўся, сказаў паклікаць да сябе тых слуг, якім даў срэбра, каб даведацца, што яны зарабілі. Прыйшоў першы і сказаў гаспадару: твая міна прынесла мне 10 мінаў. І сказаў яму: выдатна, добры слуга, за тое, што ты ў малым быў верны, валадар над 10 гарадамі. І прыйшоў і другі, кажучы: гаспадару, твая міна прынесла 5 мінаў. І сказаў гэтаму: і ты валадар над 5 гарадамі. Прыйшоў і іншы, кажучы: гаспадару, вось твая міна, якую я трымаў, загарнуўшы ў хустку, бо баяўся цябе, таму што ты чалавек жорсткі, бярэш, чаго не клаў, і жнеш, чаго не сеяў. Гаспадар сказаў яму: паводле вуснаў тваіх суджу цябе, кепскі слуга. Ты ведаў, што я чалавек жорсткі, бяру, чаго не клаў, і жну, чаго не сеяў. Чаму ж ты не пусціў срэбра майго ў абарот, каб я прыйшоў і забраў яго з прыбыткам? І сказаў тым, хто стаяў побач: забярыце у яго міну і аддайце таму, хто мае 10 мінаў. І сказалі яму: гаспадару, ён ужо мае 10 мінаў. Кажу вам, што кожнаму, хто мае, дададзена будзе, а ў таго, хто не мае, аддымецца і тое, што мае. А тых ворагаў маіх, якія не хацелі, каб я валадарыў над імі, прывядзіце сюды і забіце іх перада мною. Сказаўшы гэта, Езус пайшоў далей, падымаючыся ў Єрусалім. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядзем на хвілінку. Дарагія браты і сёстры, сённяшняя літургія слова, а менавіта сённяшняе Євангеліе, яно часам вельмі такое складанае да ўспрымання. Калі мы чуем словы: бо ты чалавек жорсткі, бярэш, чаго не клаў, і жнеш, чаго не сеяў, і якосці разумеем, прыкладаем гэта да Бога, як гэта укласці. Але заўсёды Касцёл павучае нас, што мы не можам успрымаць даслоўна Святое Пісанне, у тым сэнсе, што гэта не якаясьці інструкцыя. Святое Пісанне мае ў сабе вельмі многа жанраў, якімі яно было напісана. Там ёсць прыпавесці, там ёсць песні, там ёсць казкі. І ці гэта ўсё праўда і Божае Слова? Напэўна. Толькі не заўсёды мы павінны гэта ўспрымаць даслоўна. Чаму? Таму што вельмі часта прыпавесці альбо якіясьці сімвалы, вобразы, якія гаворыць Езус Христос, яны маюць нечаму нас навучыць, але яны не з'яўляюцца даслоўнаю правдою, у тым сэнсе, правда, што хтосьці там як летапіс пісаў. І вось падобная сённяшняя сітуацыя. Езус расказаў пэўен прыклад пра шляхетнага чалавека, які даў сваім слугам па міне. Міна гэта, не будзем уваходзіць, правда, ў якіясьці там лічбы, але гэта якаясьці, на наше разуменне, колькасць грошай, якісьці
матэрыяльныя даброты і адышоў. І гэтыя слугі дакладна ведалі, што гэтыя міны дадзены ім не для таго, каб яны ў іх былі, але дзеля таго, каб яны памножылі прыбытак свайго гаспадара. Мае дарагія, вобраз Бога, які нешта дае чалавеку, кожнаму сваю міну, кожнаму свой талент, кожнаму сваю здольнасць, умеласць, магчымасць. Не дзеля таго, каб мы гэта мелі і каб мы былі такія, як ксёндз Роман наш часта любіць гэтае слово, каб мы былі такімі красаўчыкамі. Вось. Не. Тое, што мае кожны чалавек, пачынаючы з яго жыццём, яно нам дадзена як дар і зададзена. Мы маем за гэта таксама адказваць. За сваё жыццё, за свае здольнасці, за свае умеласці. Мы не можам гэтым распараджацца паводле толькі нашага разумення. Напэўна, Бог дае чалавеку свабоду. Ён не сказаў гэтым слугам сваім, што рабіць з гэтымі мінамі, куды іх несці, як зрабіць. Чалавек мае свабоду дзейнасці. Чалавек можа гэта выкарыстоўваць паводле свайго разумення дзеля таго, каб памножыць хвалу Божую. Але чалавек не можа зрабіць аднаго, не можа гэты талент свой закапаць і знішчыць. Падобна, як і сваё жыццё. І таму Бог праз гэтыя словы Езуса Хрыста прыпамінае нам, што кожны з нас адораны Богам чымсьці. Мы часам не бачым гэтага ў сваім жыцці, мы часам не разумеем гэтага. Але, напэўна, кожны з нас мае свае таленты. Не абавязкова, што ўсе, праўда, якіясьці учоныя. Вышыні маннай стаў вандроўнікам галодным, для тых, што вечна быць з табой хацелі. Пане добры, як хлеб, будь праслаўлёны паўсюдным касцёлам, бо так безмежна ты полюбіў нас, безмежна ты полюбіў нас. Жніво настало, радуюцца людзі, саспела ніва, пахне свежым хлебам. Хай алтаром зямля ўся наша будзе, а хлеб камуняй тым, хто прагне неба. Пане добры, як хлеб, будь праслаўлёны паўсюдным касцёлам, бо так безмежна ты полюбіў нас, безмежна ты полюбіў нас. О, Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй и надею пошли. О, Господи мой,
Помолимся. Боже, узмоцненное сакраментальными дарами, покорно Тебе просим, каб эўхарыстычная ахвяра, якую Сын Твой нам наказаў складаць на ўспамін аб ім, павялічыла ў нас любоў да Цябе і ближніх, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. О, Пане Боже, дай милость, няхай живе поміж нас, няхай керує народом, да поможи, Пане, нам, покорно просим, пошли нам, братняю милость для усіх, хай існує у білим світі, хай Бог живе. О, Пане Боже, дай милость, няхай живе поміж нас, няхай керує народом, да поможи, Пане, нам, покорно просим, пошли нам, братняю милость для усіх, хай існує у білим світі, хай Бог живе. Ангел Панський звістував Панні Марії, і почен вас Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo,